показана вёска, у якой нарадзіўся і жыў у тыя часы Кастусь Акула. На самым лінії Кирзона, гэта ўжо не зусім Кирзон, на рыжскай лініі. Фактычна по-жывому разделена была Беларусь. Вы не бачыце, но вось гэта Менск. Тут, на жаль, экран не вельмі паказвае. Вось Менск. Маладэчна вось тут, у Польшчы. Вось тут Заслаўе. Ведаеце, як завецца станцыя чыгуначная у Заслаўе дагэтуль, да сённяшняго дня? Беларусь. Беларусь. А называется она так, потому что большевики ніколі не меняли назвы станций, бо их все на паперы, ніякай аўтаматызацыі ніколі не было. И яны стагоддзямі назвы станций не меняются. А назвали ее Беларусь, потому что тут пачыналася Беларусь. Вось так вось по-живому разрезали нас и Кастуся Акулу покинули з гэтага боку. Што адбывалася ў гэты час? У гэты час з двух бакоў ішло такое спаборніцтва на наших касцях. Хто зможа прыцягнуць да сябе беларусаў, альбо наадварот задушыць беларусаў. Спачатку душылі бальшавікі, а Польша спрабавала, Пілсудскі абяцаў спачатку незалежнасць, хаця ж бы нейкую аўтаномію нам, украінцам. Потым сталася наадварот. І к 25 году ситуация сталася такая, что поляки стали душить, а у Сталинскім Советскім Союзе и ССРБ, як звалася тады, Беларусь Усходняя, пачаліся такие змены, якія, адразу скажу, забегаючы наперед, падманули шмат нашей інтэлігенцыі. З одного боку, Ліга нацый признала ўсходнія межы Польшчы, і, адпаведна, стала просто немагчымым легальна змагацца дыпламатычна. У Польшчы прыдушвалася беларуская культура, а ў БССР ці ССРБ яна перайменоўвалася туды-сюды. Ішла беларусізацыя. Пару гадоў, але ішла. Узбуйненне тэрыторыі БССР, новая эканамічная палітыка і амністыя ўсім, як гэта не брыдка гучыць зараз, беглым. Вось адкуль гэта слово. Таму што, праводзячы паралелі, мы разумеем, што Лука працаваў палітруком, у тым ліку палітруком у турме, на гауптвахце. Ён вучыў всю эту тэрміналогію. І што адбылося? Шмат інтэлігенцыі поверила. Мы глядзелі, хто прыходзіў у царкве месяц таму 10 фильм про Купалу, так и называется Купала. Это адзіны фильм Беларусьфільма, выпущено в 2019 году, які варта глядзець. Вот за всю историю Беларусьфільма практически не можа яшчэ адзін. Хто не паглядзеў, я вам вельмі раю. Это просто шедевр сусветнага кинематографа, не только беларускага. Але для нас это просто сэрца крывёю обливаецца, калі мы глядзім. І вось гэтая інтэлігенцыя поверила и поехала. Поехала у Менск по запрашэнню Рада Прышчэпава. Сапраўднае прозвішча Прышчэпа, яго бальшавікі так перайменавалі. Адбылася Берлінская канферэнцыя ўраду БНР. Я ставлю двухкосці і зараз я стлумачу чаму. На якім людзі, якія называлі сябе ўрадам БНР, заявілі, што складаюць свае паўнамоцтвы, аддаюць все камуністам і вяртаюцца ў БССР. Ось гэта ССРБ, як бачыце, тэрыторыі накінулі. Спачатку ж было далі 7 паветаў, ну дзякуй за гэта.
А вось уже она, гэтая палова, якая под контролем Советов, стала падобна на тую, што ў нас зараз тэрыторыю. Бачыце, на вакзале аж на 4 мовах на Менскім вакзале. Менск, Минск, Минск латиницей и на идише. Ну, просто выдатно, живи не хочу. И вот такая вот у советской газете пасквиль. Ликвидация ураду БНР. Что, мол, все, беглые вернулись, сдались. Тых, хто вернулися, праз вельмі кароткі час, большая частка ў 37-м, потрапили на цвинтар. Это прем'єр-міністр Цвінкевич, який приїхав передавати нібито уладу БНР большевикам. Это фото з НКВД-скіх подвалов. Там ён і застаўся. Але БНР живе, бо Крычеўскі, президент БНР, зрабіў разумную рэч. Ён угаварыў гэтых людзей, якія збіраліся, вы ўсё равно едете, а мне трэба подписывать документ. Я с вами, я сдамся большевикам, мне трэба подписывать документы. Вы загодя складите свои полномочия, я приму вашу отставку, а потом я апошнім сдам отставку. Таким чином, яны все склали полномочия, бо все равно ехали до большевиков, и все. И закреслили эту уставку своей биографии. А я объявил на этой же конференции, что, а кто вы такие? Вы нелегитимные, у вас у меня вашу письмовую сдачу полномочий. И со своим секретарем, дякую Богу, яны выратавали пераемность БНР. Это вельмі важно. До сегодняшнего дня, что у нас есть пераемность нашей краины. И на протягу всех этих годов и дипломаты, и президенты размовляли с белорусами як с нацией, тому что они не сдались. Не сдали свою национальную идею, не сдали грунт 25 соковика. Не сдали печатку Рады БНР и архив. Петро Крычеўскі, Василь Захарка. Мы повинны быть удячны им за то, что у белорусов было представництво все этой годы и застаецца до этого. Тым часам у советской части по змяжу от маленького подрастаючего Костуся Акулы отбывалось раскулачивание. 2 снежня 27 года обвяшчэнне коллективизации, спочатку нібыта добровольный, а в 29-м уже суцельная коллективизация и ликвидация кулаков. Что такое ликвидация? Моего прадеда с моей бабулей, школьницей и всей семьей посадили на воз, сказали, едь в Сибирь. Причем раскулачивания нават никаких судов не было. Раскулачивание это все позазаконное, нават по советских мерках справа. До 1939 года было коллективизовано 90% селянских господарок. У Сибири за полярным кругом, у Коми РСФСР, Российской ССР, опынулись больше 250 тысяч раскулаченных так званых селянов и чальцовых семей. По всем СССР, по словах Сталина, коллективизация забрала около 10 миллионов жителей. У 1932-1933 почався гладомор, в тим ліку на території Білорусі, а в чим офіційна історіографія Лукова не каже, але при нашій владі ми ще відкриємо цю чорну сторонку нашої історії. Ось як виглядали люди, яких виганяли, у чим були піхотою у Сибірі. А це ось комиссар, ось коли ви бачите, обобрав селян і радується, фотографується з їхнім зернем, апошнім збожжям, покидаючи їх на смерть. З іншого боку, з того боку, де був Костусь Акула, так само було не медом намазано. Поляки притискали, як могли,
по палітычных і нацыянальных прыкметах беларусаў. Шмат беларусаў было у адместку палякам падтрымлівалі камуністычную партыю, палякі в адместку за гэта душылі беларусаў. Адчынены быў польскі лагер у Бярозе Картузскай, у якім ізалявалі тых, адносна каго паліцыя не магла даказаць парушэнне закону, палітычных вязняў. Беларусы за гады існавання Бярозы Картузскай склалі ў лагеры не так шмат, 2-3%, то бок 150-200 чалавек, але гэта быў спосаб запужвання. Гэтак жа, як, вы ведаеце, сярод нас не так шмат людзей, которые непасрэдна рэпрэсаваны луковым рэжымам, а астатніх запужваюць. І гэта працавала. Там былі жудасныя умовы, бесчалавечныя, накіраваныя на тое, каб псіхіку чалавека зламаць. Ось тыя, хто кіраваў гэтым лагерам, ось як ён выглядае зараз. Зараз ён выглядае лепей, бо адрэстаўраваны. Там был стары барак. Пасярод палескіх балот. Пачатковая школа тым часам не зчиняється мені гука. Спочатку